Вітаем усіх у нашай віртуальнай кавярні ЗНО, дзе ў нас такі гэта літаратурна-філасофскі звычайна акцэнт, але можа быць і які-небудзь іншы. Усіх вельмі рада бачыць, хто прыйшоў. Усім нагадываю, што гэта кавярня, таму вы можаце ўзяць сабе свае улюбёныя напойчыкі. І што-небудзь у мяне, як звычайна, беларуская крынічная вада, якую вельмі добра мець на такія гутаркі. І сёння я вітаю нашага госця. Вельмі рада бачыць Наталю Васілевіч, якую я не бачыла ўжо досыць даўно. І вельмі прыемна бачыць, і вельмі проста як скажу, як святло такое зазяла, прыемна вельмі вас бачыць. Наталя Васілевіч пачынала, мелася пачынаць свой шлях як палітолог і працавала заўсёды у паліталогіі, здаецца, і юрыстам былі, так, штосьці такое, але заўсёды была з ухілам у гісторыю царквы, у даследаванні сучасных міжканфесійных, рэлігійных варункаў, адносінаў, і заўсёды штосьці вельмі актыўна ў гэтым працавала, арганізавала абсалютна фантастычны цэнтр экумена. Цяпер уже і выданне зрабіла збожжа, дзе таксама там разглядаюцца пераважна якраз гэтыя пытанні. Дзякуючы Наталлі мы на вялікім ковенскім кангрэсе даследавання Беларусі зрабілі біблістычную секцыю. Сама бы я на гэта не падзвігнулася, Наталля мяне падзвігнула. І заўсёды, дзе Наталля, там нейкае такое разумнае інтэлектуальнае жыццё, але заўсёды трошачкі з такім абавязкова багасловскім ці царкоўным, рэлігіязнаўчым, я бы сказала, ухілам. І Наталля паставіла тэмы сённяшняй гутаркі якраз навошта ў сучасным свеце, у секулярным свеце багаслов'е і багасловы. Для мяне, як вы разумееце, гэтае пытанне абсалютна не марнае, потому што я сама з дзвюма багасловскімі дактаратамі, і я, конечно, я не Наталля зусім іншага складу, але я багасловскага менавіта прымянення ў Беларусі не знайшла. І я адзіная мая багасловская справа, ці багасловскі мой бэкграунд, здаецца, што я все ж таки бібліст, і ў багаслове я найперш бібліст. А Наталля менавіта працуе ў актыўным багаслові. Я на пачатак гутаркі проста хачу згадаць сваю гісторыю, калі я вучылася якраз, калі, здаецца, дактарат якраз рабіла. Не дактарат, я рабіла, відаць, тады магістрат, бо ў нас заняткі былі. І я была тады в Лёване, в Бельгіі, і ў нас тады пачалася вайна НАТО з Сербіяй. І адзін наш выкладчык, езуіт, багаслоў, вельмі з гэтай прычыны спрабаваў нас мабілізаваць менавіта на думку, што могуць зрабіць багасловы у такой сітуацыі, калі свет рвецца на часткі. Это мы цяпер уже прывыклі да розных войнаў, а тады гэта была, па сутнасці, першая вайна в Европе пасля Другой сусветнай, і тады гэта было абсалютна немагчыма сабе ўявіць, што в Европе зноў будуць войны, і людзі ўспрымалі гэта вельмі востра. І ён казаў тады, што нам рабіць? Калі мы нічога не можам зрабіць, то навошта мы наогул ёсць у гэтым свеце? І навошта нам там даследаваць нейкія там тонкасці біблійных тэкстаў, калі мы не можам нейкім чынам уплываць на гэты свет, камунікаваць з гэтым светам. Праўда, праз ягоны ляман там атрымалася так, што мы вельмі моцна пакамунікавалі светам і зрабілі абсалютна грандыёзную акцыю, але это ўжо зусім іншая гісторыя. Мы мірылі ў Бельгіі НАТО і Сербію. Але Наталля раптам праз столькі гадоў ставіць гэтае ж самае пытанне, і это пытанне вельмі цікавае, навошта ў сучасным секулярным свеце багаслов'е і багасловы. Наталля, калі ласка, я з задавальненнем даю вам слова, і ўсім прапаную атрымаць задавальненне ад гутаркі, далучацца да гутаркі, задаваць пытанні, каментаваць і гэтак далей. Наталля, калі ласка. Дзякуй вялікі, Ірына, мне таксама вельмі прыемна пабачыцца. Я памятаю, што апошні раз мы сустрэліся дакладней выпадкова быў канцэрт песня-песню. Якраз светлая памяць Юрый Зісер, ён прывозіў
выканаўцаў такой барочнай музыкі, і вось гэта адбывалася ў філармоніі, і мы там выпадкова сустрэліся на песню так романтычна адбылася сустрэча. Да, моя сустрэча з багаслов'ем таксама адбылася вельмі романтычна, я павінна сказаць, таму што я да гэтага яшчэ вярнуся. Я вучылася ў беларускім ліцэі, і таксама хочу пачаць з жыцця, чаму я да гэтага дайшла і як все так склалася, як склалася, і гэты пытанні, якое сёння буду разглядаць, навошта патрэбнае багаслоўе і багасловы, я пастаўлю, да, і да яго вярнуся. Так вось, я калі вучылася ў беларускім ліцэі, беларускі ліцэй — гэта такое цудоўнае месца, адкуда выходзіла шмат чаго ў нашай сучаснай Беларусі. Вось дзе была Коласаўскі ліцэй. так, Коласаўскі ліцэй. Калі яго скончыла, я праглядала, кім быць, і думала, праглядала даведнік для абітурыентаў. Я ўжо тады для сябе вырашыла, у прынцыпе, ісці у палітыку, у паліталогію, у юрыспрудэнцыю. Па-першае, таму што моя маці была юрыстам, вось, і па-другое, таму што я з дзяцінства цікавілася правам, мяне захапляла права. Ну і ў-трэціх, таму што я падумала, што наша родная Беларусь у 99-м годзе скончваюцца ўжо вот гэтыя 5 гадоў прэзідэнцтва Лукашэнкі, калі ён быў абраны ў 94-м годзе. І я подумала, што мне трэба тэрмінова вывучыцца на палітолага, каб ведаць навукова, як дэмакратызаваць Беларусь. Хуценька, вот так вот па-навуковаму ўсё раз, і у нас ўжо до 2001 года думала, што чакаць мы не можам, так як можна чакаць ажно до 2001 года. Вось, а трэба навуковы метад для того, каб нам у Беларусі нешта змяніць, і гэты аўтарытарны рэжым дыктатарскі, які таксама на наш ліцэй нападаў заўсёды, каб нам з ім неяк пазмагацца і перамагчы. Вось, і я на паліталогію ішла выключна з інструментальнай мэтай. Я не магу сказаць, што мне была цікавая палітыка, мне было цікава зусім іншае. Мне былі цікавыя зоркі, мне былі цікавая біялогія, генетыка, мікрачасцінкі. Вось гэта мне было сапраўды цікава, і як бы мяне захапляла. Палітыка мне зусім не захапляла, ну трэба, значыць трэба. Вось, так я стала палітолагам нечакана для сябе. Але я пераглядала таксама даведнік для абітурыентаў і побачила, што ёсць там нешта такое, што зусім нікуды не ўпісвалася. То бок, все ўсюды ўпісвалася, а вот эта тэалогія на Европейском гуманитарном университете, думаю, боже, а это что такое? Что такое бывае? Вось, і гэта быў першы раз у маім жыцці, калі я, па-першае, даведалася больш-менш, што такое тэалогія, што ёй можна вучыцца нават в універсітэце. Вось, а па-другое, задалася пытанне, навошта яна патрэбна? Ну, і вось гэтае пытанне, я, конечно, подумала, што она ні навошта не патрэбна, і перагарнула гэтую старонку, ну і вот пайшла ўжо такім інструментальным шляхам, і я павінна сказаць, нават тое пытанне, якое сфармулявала ў пачатку, да, навошта? У меня есть сябар адзін, і заўсёды кажа, у цябе заўсёды калі ж жывеш і задаеш нейкія пытанні, у цябе все пытанні пра мэту, пра навошта, пра вось гэты такі, творны склон. Як бы я живу творным склонам, у мяне ўсё навошта, да? У мяне ўсё такое інструментальнае. І гэта, моя праблема як багаслова, таму што я думаю, што багаслоўе оно павінна пашыраць нашу як бы візію, мы павінны адыходзіць ад такіх прагматычных пытанняў увогуле у жыцці, навошта штосьці патрэбна. І калі штосьці ёсць, можна задаць нейкі іншы пытанні, акрамя мэты, сэнсу і задачы. І вось, мне здаецца, это вельмі такое заходнее пытанне, гэта навошта. На ўсходзе людзі, магчыма, разважаюць трошкі іншымі склонамі граматычнымі, чым склон творны. Вось, і, значыць, я гэта ўсё адклала, і потым я была закаханая у аднаго чалавека, вось, і ён быў праваслаўны. Ну і для мяне гэта было неяк, все мне ў ім падабалася, акрамя вось гэтага факту, таму што я таксама не разумела, як у Беларусі, у сучаснай нашай Беларусі можна быць праваслаўным і належыць да гэтай
нейкай структуры палітычнай, монархізм, вот тады якраз это кананізацыя царскай сям'і, ішлі размовы. І для мяне это был нейкі такі жах незразумелы, і мне здавалася, што адэкватны, нармальны чалавек ніколі ў сваім жыцці ніякім праваслаўем ніколі не зацікавіцца. То подумала, ну раз ён такі разумны, можа мне просто зайсці глянуць адным вокам, ну, просто глянуць і упэўніцца канчаткова, што гэта ўсё нейкае фуфло. Вось, і ну, таксама перагарнуць старонку, як я ўжо зрабіла ў выпадку з тэалагічным факультэтам. Я пришла у Петропавловский собор, и тут мне подхапили под ручки всякие братства белорусские православные и затягнули на некие гутарки, и я уже пришла у себе, ачомалася так, і думаю, ой, мне падабаецца, куды я трапіла, і так все тут цікава, і зусім не так, як я собі уяўляла. Якби все было зусім не так, як я собі уяўляла. І, ў прынцыпе, вот тое, што выбрала паліталогію, у рэшце рэшт, тая мэта, з якой выбрала, все атрымалася зусім не так. Замест того, каб як змяніць рэжым, я навучылася адказваць на пытанне, чаму гэта немагчыма. Чаму ў Беларусі рэвалюцыя немагчымая. Вось. Ну і зноў-такі вот летась все мае навуковыя канцэпцыі, все мае разумныя паліталагічныя тэорыі былі просто ў адзін момант перакуленыя і выкінутыя. І я зразумела, што для мяне вот у аналізе той беларускай сітуацыі, якая склалася, багаслоўе нашмат больш прыдатны інструмент, выбачайся, што я зноў кажу пра інструменты, чым паліталогія. Беларускую сітуацыю сапраўды лепей аналізаваць, калі ты вот адкідаеш гэтыя тэорыі і просто разглядаеш сітуацыю, як яна ёсць, і ўжо можа з гэтай сітуацыі выпрацоўваеш нейкую новую тэорыю, якая можа потым будзе беларускі феномен нейкі, ён будзе, вот, ведаеце, быў сербскі варыянт, там называецца там рэвалюцыя Майдан, вот. Ёсць такія словы, якія ўвайшлі нейкі паліталагічны ўжытак, так магчыма, вось гэта наша беларуская рэвалюцыя, яна таксама нейкая стане такой метафорай, якую да наступных мірных рэвалюцый, паспяховых рэвалюцый будуць выкарыстоўваць у палітычнай навуцы, у журналістыцы. Вось, гэта такая перадгісторыя, як вот это все мяне закруціла. І насамрэч, вот я заўсёды стаўлю мэты, да, і таксама шмат разоў понялася, што здаецца, вот я як бы маю план, я ведаю, куды я іду і што мне для гэтага трэба каб дайсці. А потым, калі я раблю першы крок, мяне нясе зусім у нейкі іншы бок, нейкі новыя працэсы, як вот это есть заўсёды нейкая ў жыцці спантаннасць, якую ты ніколі не прадугледзіш, і якая мяняе просто все, канец на пачатак, пачатак на канец, сярэдзіну на выварат выкручвае, і ты просто стаіш і так назіраеш, што ж, куды ж я трапіў, і спрабуеш агледзецца і неяк вызначыць там сваё месца. Ну гэта таксама часам бывае бессэнсоўна вызначаць сваё месца, таму што гэта ўсе структуры, у якіх гаворка ідзе там пра чалавечы дух, пра ўзаемаадносіны людзей, яны ўсе ніколі не бываюць такімі жорсткімі структурамі, там все заўсёды хуткаплынна і неяк гнутка, і пастаянна кожны момант канфігурацыі розныя мяняюцца. Вось. Так, цяпер я вярнуся ўжо больш да багаслов'я ў сучасным свеце, а не ў маім асабістым жыцці. Багаслов'е ў сучасным свеце таксама, ну, пытанне сапраўды істотнае, да? Істотнае пытанне ў тым, што нам рабіць, калі ў нас адбываюцца нейкія падзеі, а мы, ну, як бы часам багаслоўе уяўляем як, ну, кажуць такое слово схаластыка, як бы як нейкая негатыўная, часта ўжываюць схаластыка, нейкія там практыкаванні ў логіцы у арыстоцелевай, да, там гульня ў законы логікі, спробы нешта вывесці, нейкія сілагізмы і нейкую сістэму стварыць, такую філасофска-багаслоўскую сістэму, ну, пра тое, што ўсё роўна да чаго вот так вот непасрэдна дакрануцца немагчыма, альбо калі гэта магчыма, то гэта вельмі суб'ектыўна, да, як бы да Бога. Бог Троица,
Христос Бог і чалавек, як мы гэта як гэта праверыць, якімі сродкамі вымерыць, гэта практычна ніяк немагчыма. Але вельмі часта багаслоўе яно грунтуецца вакол гэтых такіх тэмаў, і часам гэтыя тэмы настолькі захопліваюць, што тое жыццё, рэальнае жыццё, пакуты людзей, радасці людзей, катаклізмы, нейкі смерць, нараджэнне, каханне і ўсё астатняе, оно праходзіць па-за гэтымі размовамі і ніяк не перасякаецца у жыцці. Для мяне насамрэч багаслоўе, яно зноў-такі з-за таго, што я інструменталісцкі чалавек, яно таксама патрэбна было, каб вырашаць праблемы. Я не звярталася да багаслоўя проста для прыгажосці. У мяне ўзнікае нейкая праблема, мяне нешта там мучае, я з нечым змагаюся, там не ведаю, і для мне патрэбна нейкі знайсці адказ, нейкі накірунак пабачыць. І вось тады я іду да багаслоўя, і мне здаецца, што патэнцыял багаслоўя, ён вельмі вялікі. Але што такое багаслоўе для мяне, сённяшняе багаслоўе, як я яго для сябе разумею, і ў першую чаргу я лічу, што багаслоўе патрэбна царкве. Царква – гэта першая супольнасць, якая патрабуе багаслоўя, але часам гэтага не ўсведамляе. І калі мы паглядзім, як царква ставіцца да багаслоўя, можна паглядзець назвы кафедраў у багаслоўскіх навучальных установах. Вось возьмем, напрыклад, акадэмію духоўную ў Мінску, праваслаўную. Кафедра апалагетыкі. Гучыць грунтоўна. Апалагетыка. І менавіта на гэтай кафедры займаюцца всякімі сацыяльнымі пытаннямі і гэтак далей. Апалагетыка, што гэта такое? Гэта фактычна інструмент абароны царквы ад розных іншых ідэалогій, нейкіх альтэрнатыўных, ад пытанняў, ад секулярызма, ад атэізма, ад іншых канфесій таксама, ад католікаў, пратэстантаў, сектаў розных і гэтак далей, які называюць гэта ў духоўнай акадэміі, там спецыяльнае сектазнаўства, адзін з самых асноўных курсаў, які чытаецца. Гісторыя таксама выконвае часта такую ідэалагічную ролю. Мы на кангрэсе нашым, пра які ўжо гаворка ішла, на нашых секцыях, мы часта сустракаліся праваслаўныя католікі, грэка-каталікі, пратэстанты. І кожны прадстаўляў сваю версію гісторыі. Што такое свая версія гісторыі? Это нашы былі тут першыя, альбо нашы былі тут сапраўдныя, альбо нашы пакутавалі, а ўсе астатнія былі такімі ворагамі, которые нападалі і ўсё нас прыніжалі, знішчалі, а мы былі зайчыкі, коцікі, і мы ні за што адказнасці ніякай не нясем, мы заўсёды мелі рацыю, а все астатнія былі такімі недобрымі людзьмі. І калі ты сустракаешся і чуеш адзін наратыў, другі, трэці, чацвёрты, ты бачыш, што ў прынцыпе гэтая царкоўная гісторыя вельмі часта яна працуе не для того, каб знайсці ісціну, а для того, каб стварыць вобраз сябе такіх коцікаў, альбо наадварот таких змагароў за што-небудзь, насуперак вобразу іншых, як нейкіх ворагаў. І фактычна эта вся царкоўная гісторыя – это апалагетыка сваёй канфесіі, калі там гэта гаворка ідзе пра канфесію, альбо апалагетыка сваёй нацыянальнай нейкай царквы у супрацьвагу там нейкім іншым церквам і гэтак далей, гледзячы, што трэба абараняць. І для мяне апалагетыка не канае больш, і ніколі мне не падабалася, таму што я заўсёды задавалася пытаннем, навошта навука патрэбна, для того, каб... Я наелася ідэалогіі беларускай дзяржаўнасці на нашай кафедры паліталогіі, калі Лукашенко ў нейкі момант яго ўжо не атрымлівалася на ягонай так званай харызме, слова таксама з тэалогіі, якое прыйшло ў паліталогію,
папулярнасць мець і палітыку і гвалт рэалізоўваць у Беларусі, да? Яму спатрэбілася ўжо ідэалогія, нейкі набор выказванняў, ідэяў, якія можна людзям трансляваць, і потым людзі будуць ўжо з гэтымі ідэямі падтрымліваць дзеючую ўладу. І для мяне гэтая апалагетыка, ідэалогія па-іншаму, тэалогія, ідэалогія царквы, яна вельмі моцна асацыявалася менавіта з гэтай дзяржаўнай ідэалогіяй альбо ідэалогіяй беларускай дзяржаўнасці, якую нам прапаноўвалі не толькі самім есці на нашым аддзяленні паліталогіі, но і іншых карміць, і нават гатаваць гэтыя ідэі, мікс нейкі, тому што патрэбна было, вы ж ведаеце, напэўна, што адзінная ідэя, это не марксізм ніякі, это не лібералізм, это не ніякай, то, што называецца палітычнай ідэалогіі, у ідэалогіі беларускай дзяржаўнасці няма. У ідэалогіі беларускай дзяржаўнасці ёсць толькі адзін пункт, на які стрыжань, на які ўсё накручваецца. Дзеючая ўлада наша выдатная, у нас усё добра, і толькі дзякуючы намаганням нашага прэзідэнта Беларусь такая, якая яна ёсць, і будзе яшчэ лепей, і гэтак далей. Всё астатняе гэта такія дэталі, якія проста падбіраюцца, прылепілі, не прылепілі, там можа быць все, што заўгодна, хоць капіталізм, дзікі капіталізм кітайскага тыпу, да, спецыфічны такі з элементамі сацыялізму, альбо наадварот, ідэя пра сацыяльную дзяржаву, якой насамрэч у нас ніякай сацыяльнай дзяржавы няма, але весь гэты дыскурс, ён проста клеіцца на гэты стрыжань. І насамрэч для мяне было б вельмі шкада, каб багаслоўе, тэалогія, гэта таксама быў нейкі стрыжань, наша канфесія самая класная, мы ведаем ісціну, і все астатнія рэчы мы падгонім пад эту ісціну. Мы не будзем самі прагінацца пад зменчывы мір. Як сказаў адзін багаслоў на дэбатах, на мінулым тыдні у Маскве праходзілі дэбаты паміж прыхільнікамі тэаэстэтыкі і цёмнай тэалогіі, так званай. Там прыхільнік тэаэстэтыкі, ён цытаваў увесь час песню. Я не вельмі добра разбіраюся, хто спявае ў расійскай не эстрадзе, это, напэўна, нейкі рускі рок. Не стоит прогибаться под изменчивый мир, пусть лучше он прогнется под нас. Машина времени, Макаревич. Дякую. Да, Макаревич спевае гэтую песню, і што прогибать этот мир под нас, як задача тэалогія, мне не вельмі сімпатычная ідэя. І для мяне тэалогія гэта для царквы у першую чаргу, гэта наадварот такая крытычная рамка, крытычны дыскурс, які задае пытанні, які пытаецца, а чаму так? А дзеля чаго гэтак? А ў чыіх інтарэсах было гэтае? А якія гістарычныя падзеі паўплывалі на тое, што мы верым так, а не гэтак? А чаму мы чытаем Біблію так, а не гэтак? Чаму мы гэта месца тлумачым так, а не гэтак? Хто са святых айцоў, напрыклад, на нас больш за ўсё паўплываў, на наша разуменне Бібліі? То бок заўсёды пытанне пра дактрыну, і гэта не значыць, што гэта неяк падрывае веру, не, гэтая крытыка і гэтая падыход да веры як таго, да чаго можна і трэба і варта задаваць пытанні, гэта для мяне гэтая першасная такая метафункцыя тэалогіі, да, для самой царквы яна патрэбна менавіта так. У міжканфесійным дыялогу багаслоўе таксама патрэбна, але зноў-такі гэта не тое багаслоўе, у якім мы шукаем, у чым памыляецца хтосьці, з кім мы вядзем дыялог, да? І нават не тое, каб дакладна вызначыць, што гэтыя
чалавек, гэтая там канфесія мае на ўвазе і правільна зразумець. Гэта, на мой погляд, таксама праца разам над нейкім праблемным пытаннем. Вот выбачайце, што я ведаю, што это таксама моя праблемка, аб'ект накіраванасць, вось, і праблема накіраванасць. Вось таму мне і нават міждысцыплінарнасць пасуе, таму што я лічу, што ўсё трэба як бы як фінская школьная адукацыя, да, там цяпер выкладаюць не фізіку, хімію, біялогію там і гэтак далей, а выкладаюць, напрыклад, вада, да, вот тэма вады. Давайте на ваду паглядзім як на атамы, якія рэакцыі, які гэта асяродак хімічны можа быць, да, якія ўласцівасці, там агрэгатныя станы у вады, ну, карацей, вы зразумелі, да? Розныя дысцыпліны просто разглядаюць вот гэты адзін феномен з розных бакоў. Вось, і мне здаецца, што для нашага міжканфесійнага дыялогу менавіта гэта самае важнае. І тут я хочу сказаць таксама пра нашу групу «Хрысціянская візія», якая ўтварылася у верасні мінулага года у сувязі з падзеямі ў Беларусі, у сувязі з кампаніяй за свабодныя выбары, у сувязі з рухам супраць фальсіфікацый, з абуджэннем народным, жаданнем мірных перамен і таксама гвалтам, з якім сутыкнуліся людзі, пачынаючы гвалт пачаўся не са жніўня, но просто ў жніўні ён набыў такія маштабы, якія просто, ну, як бы здаровая псіхіка не можа, нават здаровая псіхіка не можа не выйсці траўмаванай, толькі ад назірання за такім гвалтам і веданне пра тое, што такі гвалт ажыццяўляецца, не кажучы ўжо пра тое, каб быць ахвярай гэтага гвалту, сведкам гэтага гвалту і ці удзельнічаць у ім. І гэтая група, туды ўваходзяць не толькі багасловы, туды ўваходзяць і святары, і актывісты пратэстанцкія, каталіцкія, праваслаўныя, грэка-каталіцкія, з якімі разам мы спрабуем вырашаць некаторыя праблемы. Ну, праблемы яны не толькі багаслоўскага плану, праблемы плану, скажем, актывісцкага, можна сказаць, там свае кантакты нейкія ўключаць для того, каб беларускае пытанне падымалася там на міжнародным узроўні, унутры міжнароднай хрысціянскай супольнасці, альбо просто дзяліцца інфармацыяй пра тое, што адбываецца у царкоўных супольнасцях унутры нашай краіны, як там мяняюцца, хто наш чалавек, а хто не очень наш чалавек, хто баіцца, а хто не баіцца, каго трэба падтрымаць, вось, а каму трэба напісаць ліст такі падакараць трошкі, папужаць, паціснуць. Вось, і у межах, скажем так, гэтай супольнасці мы вырашаем таксама і багаслоўскія пытанні. А гэтыя пытанні, яны наступны, напрыклад, да, як нам, хрысціянам, якія разумеюць каштоўнасць праўды, напрыклад, і справядлівасці, права, каштоўнасць негвалтоўных, адсутнасці гвалту, да, якія хочуць, каб беларускае грамадства жыло у новых умовах і мела вось гэты доступ да палітычнага поля, да прыняцця палітычных рашэнняў, каб яно магло сапраўды ўплываць на тыя рашэнні, якія з нагоды нас жа і прымаюцца нейкая верхушка, якая зараз захапіла ўладу. Як нам сфармуляваць вось гэтыя свае ідэі, каб яны былі зразумелыя і каб яны адгукнуліся ў сэрцах іншых вернікаў, якія, магчыма, не бачаць праблемы.
у сэрцах іерархаў, якія таксама, магчыма, бачаць іншыя праблемы і хацелі б вырашэння там іншых праблем, а не тых, які хвалююць нас. Якімі словамі, якія словы знайсці, якімі словамі данесці, як сфармуляваць так, каб чалавек рэлігійны, каб чалавек, які, для якога штосьці значыць пісанне, альбо штосьці значыць там царкоўнае богаслужэнне, альбо штосьці значыць святыя айцы, альбо там нейкія аўтары аўтарытэтныя. Вот як да іх данесці про тое, што мір, напрыклад, не можа быць без праўды. Я паглядзела, вот я недавно паглядзела малітвы, якія складаліся ў сувязі з сітуацыяй у Беларусі беларускай праваслаўнай царквой. Гэтыя малітвы, яны заўсёды фармулююцца як малітва за мір. Малітва за мір, малітва за стабільнасць. Вось, і ніколі практычна не гучыць слова праўда і справядлівасць. І я зацікавілася, чаму гэта так. І мы рабілі запіс адной малітвы, не малітва, а просто звароты там праваслаўных хрысціян, такі відазварот, это папулярная форма данесення сваіх ідэй у эпоху тэлеграма. Як адзін хлопец, Рома, ён калі казаў, ён сказаў: мы молімся за мір і справядлівасць, за мір і праўду. І потым па розных праваслаўных чатах гэтае відэо пайшло, і я паглядзела, што бок, які выступае ў падтрымку дзеячай улады, так сказаць, да, гэты бок пачаў крытыкаваць: мы не молімся за праўду. Як ён меў права, якое ён меў права вот эту праўду ўстаўляць? Вось, і быў просто такі хайп падняўся. Я здзівілася, мне здавалася, што нават слова праўда можна туды-сюды цягаць, да, і гэта кажуць, праўда ў нас, а праўда не ў вас, а вот гэта насамрэч праўда. А тут аказалася, што само паняцце праўды, яно ўжо настолькі афарбаванае, яно як реально нейкія цвіта наша беларуская, якая калі ўжо ўсыпеш у ваду, то вода перастане быць гэтай чыстай вадой, а стане напоем, цуда напоем цвітай. Да? Вот, здавалася, гэтае слово, яно ўжо само па сабе заряжана пэўным чынам, і яно выклікае супраціў. Слова стабільнасць не выклікае супраціў, слова мір не выклікае супраціў, а вот слова праўда і слова справядлівасць яны выклікаюць супраціў. Значыць, для мяне лагічна, у гэтым слове, у гэтым паняцці ляжыць нейкая кропка балявая. І менавіта для мяне гэта сведчанне таго, што вот з гэтай кропкай нам трэба папрацаваць. Што здарылася з хрысціянамі беларускімі, для якіх слова праўда і справядлівасць раптам сталі такім пудзелам, ад якога трэба пазбягаць, ад якога трэба хавацца. І мне здаецца, што гэта вельмі проста. Царква, якая вот займаецца там навучаннем людзей, да, і прэтэндуе на то, каб займацца навучаннем людзей, вот казані, літаратура духоўная, якая там прадавалася і прадаецца, само нейкае вот вывучэнне развагі, яны амаль ніколі не звярталіся да праблемы справядлівасці і праўды. І гэтая тэма, яна як бы, да, мір, чаму мір любяць? Таму што, хаця гэта і не слово смирение, вот это, оно не паходзіць ад слова мір, гэта памылка перакладчыка, як бы вот этот памылковы сябра перакладчыка, да, які вроде мір і смирение, оно як бы як аднакарэнныя словы, но гэта не так. І вот мир падабаецца, потому что это слово смирение. Мир, яно уяўляецца менавіта такім пакорай, і у тым ліку пакорай, якая датычыцца пакоры перад несправядлівасцю, пакорай перад вот гэтай узурпатарскай улады, не гэтай, а любой узурпатарскай улады і гэтак далей. Вот этой іерархіяй, у якой месца справядлівасці няма. Вось, і сапраўды гэта адкрывае для нас
ну, мы вызначылі праблемы, трэба з гэтай праблемай неяк разбірацца, і трэба, ну, мне здаецца, вот это першасная задача вот зараз будзіць сумленне, потому что за праўду і справядлівасць сумленне не за мір адказвае. Сумленне – гэта такая вот штука ўнутры нас, да, вось, якая адказвае за паняцце, ў прынцыпе, праўды і справядлівасці. І вот стаянню гэтай праўды і пошуку справядлівасці. Вось, і будзіць сумленне і просто нагадваць, што ёсць сумленне, і што сумленне, оно можа адрозніваць добро ад зла. Ну, здавалася, это такая базовая рэч, але яна зараз з'яўляецца для вот багасловаў важнай рэччу. Даносіць да царкоўнай супольнасці, якая прэтэндуе на то, каб быць хрысціянскай, да, да царкоўных іерархаў, да бацюшак, пра тое, што справядлівасць гэта важна. Ну, здавалася б, гэта павінна быць зразумелым, але не. Вось. Ну, гэта я просто прыводжу прыклад таго, які можа быць патэнцыял вось гэтага багаслов'я скіраваны да як бы царкоўнай супольнасці. Будзіць сумленне. Альбо вот, калі мы кажам пра каталіцкую супольнасць, ксёндз Вячеслаў Барок вельмі зараз шчыруе на гэтай ніве абуджэння нейкага сумлення. Вось, але мы размаўлялі пра тое, вот, здавалася б, каталіцкая супольнасць, ну, і блізка да ідэалу паводзіла сябе у сітуацыі крызіса, і словы пра праўду і пра справядлівасць гучалі, але вот інцыдэнт, які адбыўся з мітрапалітам Тадеушем Кандрусевічем, два інцыдэнты, я б нават сказала, якія з ім адбыліся. Першы інцыдэнт, чаму за яго не заступілася, скажем так, яго вышэйшыя улады, чаму яго адправілі на пенсію. А другі інцыдэнт – гэта пытанне, чаму мітрапаліт Тадеуш Кандрусевіч звярнуўся да вось гэтага нібы-беларускі народны сход. Я забываю, як называюцца гэтыя ўсе бессэнсоўныя мерапрыемствы, а можа і ўсебеларускі народны сход они і называюцца, которые так званы ўсебеларускі народны сход, які сабраў Лукашенко і мітрапаліт Тадеуш Кандрусевіч, вот той, які прабыў 4 месяцы на выгнанні, за которого подпісала там супраць яго пераследу нават супольнасць беларускіх геяў і лесбіянак уступілася, да? А пра лайф арганізацыі касцёльныя ніводнага слова не выказалі. Ну, сядзіць ён там, не будзем нічога ў абарону мітрапаліта Тадеуша гаварыць. Вось, ён звяртаецца да беларускага народнага сходу з прапановай унесці змены ў канстытуцыю для того, каб абараніць традыцыйную сям'ю, да, запісаць шлюб як саюз мужчыны і жанчыны. Ну, это сакавік альбо люты 2021 года, паўгады ўжо амаль што ідуць такія падзеі ў Беларусі, столькі гвалту, забіты Роман Бандарэнка на вуліцы просто бандытамі дзяржаўнымі, і нічога, людзей садзяць, не даюць некалькі гадоў за стрымы, і сотні палітвязняў, тысячы арыштаваных, да, а ну, мы звяртаемся да, як там прадстаўнік царкоўнай супольнасці, мы звяртаемся да вось гэтага дыктатара з адзіным пытаннем, да, унесіце, калі ласка, у вот эту вашу узурпатарскую канстытуцыю абарону традыцыйнай сям'і. Приехали. Ну, богословы адразу такі, опа, што, у чым праблема? Што спрацоўвае, якая штука спрацоўвае, якая замінае бачыць прыярытэты, якая замінае бачыць вось гэтыя, ну, то, што павінна стаяць на першым месцы і які голас павінен быць царквы сёння. Ну, вот для мяне, напрыклад, як бы, гэта відавочна, што гэта быў не зусім не той голас, які павінен быў быць. Разбіраемся, што здарылася, якую ролю выконваць вот этот вот дыскурс, на які хрысціянскія супольнасці купляюцца так званых традыцыйных каштоўнасцяў.
чаму нас так лёгка за гэта сказаць традыцыйная сям'я, і ўсе адразу як на крючок трапляюцца, як рыбкі безгалосыя, да, на гэтую нажыўку. Што ў нас такое ў нашым багаслоўі, у нашым разуменні свету працуе не так, што дазваляе нам раз за разам трапляцца ў адну і тую пастку. Магчыма, мы просто неправільна фармулюем свае прыярытэты. Чаму нас не абараняюць нашы прыярытэты, наша бачанне, і мы не можам ісці вот там у пэўным кірунку і іншых за сабой весці. Што гэта таксама вялікае багаслоўскае пытанне. І гэта пытанне, не першы год у Беларусі адбываецца, я павінна сказаць, і былі дыскусіі на старонках нашай Нівы, таксама багаслоўскія дыскусіі. Я памятаю, Пётр Рудкоўскі пісаў пра тое, чаму касцёл не заступаецца за палітвязняў. У яго была свая канцэпцыя, чаму касцёл не заступаецца за палітвязняў, таму што, казаў Пётр Рудкоўскі, павінны быць прыярытэты. І паводле сацыяльнага вучэння каталіцкай царквы першым прыярытэтам з'яўляецца Бог і магчымасць вольна маліцца і выконваць пакланенне Богу. На другім месцы неабароненыя, безабаронныя жыцці, гэта значыць ненароджаныя немаўляты, іх жыццё абараніць, таму што яны самыя безабаронныя істоты чалавечыя у нашым свеце. Потым ідуць правы чалавека, права на жыццё, такіх звычайных людзей, ужо нашых дарослых. Потым ужо ідуць там палітычныя і культурніцкія правы. Вось. І адпаведна, пісаў Пётр Рудкоўскі, дзеля абароны больш важных прыярытэтаў можна пагрэбаваць менш важнымі. Таму, калі зараз у касцёла стаіць праблема, калі ў Беларусі робяцца аборты, і касцёл выбірае абараняць вось гэтую катэгорыю людзей, то і дзеля гэтага ему трэба адмовіцца ад абароны палітвязняў, ад абароны там, не ведаю, яшчэ там нейкіх груп, там, ад абароны беларускай мовы, ад абароны яшчэ хоць чаго, што знаходзіцца па-за на гэта, як ён называў, забыла, як ён называў гэтыя лесвіцы прыярытэтаў. Вось, то правільна робіць касцёл, што адмаўляюцца. Ну і ўрэшце рэшт, у палітвязняў ёсць адвакаты, у іх ёсць права, там, не ведаю, хоць какой-то суд адбываецца. А от немаўляты, іх ніхто не пытае, і ў іх адвакатаў няма. Іх проста забіваюць у абортах. Таму дзеля вось гэтай годнай тэмы абароны жыцця, альбо там традыцыйнага шлюбу, як у гэтым сезоне дадалася тэма, да, можна пагрэбаваць нейкімі іншымі каштоўнасцямі. Зноў пытанне да багасловаў. Працуе гэта? Нармальна вам гэта уяўляецца такая канцэпцыя, альбо штосьці в этой канцэпцыі не так. Давайте пагаворым, давайте разберемся, давайте паглядзім, дасягаем мы, выбачайце, што я зноў інструментальна падыходжу, дасягаем мы нейкай мэты ці не дасягаем, і якой мэты мы дасягаем. І проста прааналізуем, як наша дзейнасць, што адбывалася апошнія 20 гадоў, да чаго прывялі такія пазіцыі і гэтак далей. Гэта таксама задача багасловаў, зразумець, якую ролю мы выконваем там у такіх культурніцкіх войнах, як там царкоўная супольнасць, альбо там царкоўна-палітычная супольнасць. Вось. І зноў-такі, за што мы прадаем, за якую там чачавічную пахлёбку, мы прадаем сваё багаслоўе, сваю аўтаномію, сваё жаданне ісці за праўдай і свой абавязак ісці за праўдай, за справядлівасцю, за што мы прадаем, і чаму мы не бачым гэтага, і як мы не можам вылічыць вось гэтыя кошты правільна. Таксама задача багаслова разабрацца і адказаць на пытанне. І гэта ўключае не толькі чыста багаслоўскія нейкія тэмы, але і тэмы сацыялагічныя, паліталагічныя, філасофскія. Як працуе грамадства, як працуе ідэалогія, як працуюць структуры, як працуе прыняцце палітычных рашэнняў, што уплывае там на шлюб
наколькі заканадаўства пра шлюб уплывае на тое, як феномен шлюба, вот эта інстытуцыя шлюба развіваецца і як людзі яе пражываюць. Вось, ну, ці сапраўды забарона такая вот заканадаўчая альбо абарона яна прывядзе да тых мэтаў, да якіх хацелі б мы, каб прывяло. Альбо ці забарона аборту, да чаго яна прывядзе. Трэба не толькі разглядаць, ну, як бы багасловам таксама трэба вучыцца іншым навукам, да, і выкарыстоўваць інструментарый іншых навукаў. Таму што проста зацвердзіць нейкую ісціну, нейкую аксіёму, гэтага недастаткова. Аксіёма сама па сабе не працуе. Патрэбны механізм нейкі, да, і праверка, эксперымент у тым ліку. Эксперымент, мы штосьці робім, які вынік мы атрымліваем. Вось. Гэта я просто да прыкладу да таго, вот, ну, якія багаслоўскія дыскусіі мы вядзем унутры нашай супольнасці. Да? Потым, як у нас вельмі была творчая задача таксама, як нам папу рымскаму, вялікаму багаслову Францыску, як нам ему данесці, што ёсць такая Беларусь, папа, пачаму ты маўчыш? Як ведаеце, былі такія плакаты «Папа, позвони мне», і там дзяўчаты стаялі з нумарам тэлефона, з плакатамі, ну, тому што было вядома, што папа час ад часу звоніць простым людзям пагаварыць. Вось. І мы хацелі таксама, ну, як бы, в прынцыпе, хацелі стаць з плакатамі таксама «Папа, Беларусь, тут такая ёсць краіна, і тут католікі таксама церпяць, і не толькі католікі, тут шмат хто церпяць. Ну, скажы слова, просто, ну, суцеш нас, там, альбо скажы, што нам рабіць, альбо скажы нам, памажы нам как-то, да? Ты вот зрабіў сваю энцыкліку «Фрателлі Тутці», усе браты. Ты там шмат пішаш пра мір, пра дыялог у грамадстве, пра тое, як не трэба перагортваць старонку, да, вот Ксёндз Барок, дарэчы, вельмі так вот па нюансах разабраў энцыкліку ў сваіх відэа. Вот, папа, пачуй нас. Як вот, стаяла таксама пытанне, як данесці папу, які багаслоўскія нітачкі падзёргаць, каб да гэтага папа дабіцца. Вось, ну, як бы, у нас стаяла задача звярнуць увагу на яго апошнюю энцыкліку. Да яго свае словы, якія ён напісаў у верасні, ну, ён, конечно, іх пісаў, гаварыў на працягу некалькіх гадоў, потым сакратары сабралі і зрабілі з гэтага ўсяго энцыкліку з розных выступаў. Але давай прааналізуем, што ты, папа, хацеў сказаць, а потым прыйдзем да цябе з тваімі ж словамі і прымусім цябе сказаць тое, што мы ад цябе чакаем пачуць. Вось. Таксама задача багаслова. І апошняе, ну, вот это я рассказала пра унутры, як з царкоўнымі супольнасцямі, да, багасловам весці дыялог. І апошняе, што гэта грамадства. Безумоўна, для чаго патрэбны царкоўнай супольнасці, альбо наадварот, чаму царкоўная супольнасць не любіць багасловаў, мы высветлілі. А вот для грамадства, што наша беларускае грамадства можа бачыць у багасловах. І раскажу таксама гісторыю з жыцця. Я цяпер знаходжуся ў Бонне. У верасні у Кёльне мы рабілі малітву, экуменічную малітву за Беларусь. І быў мітынг такі у падтрымку Беларусі каля Кёльнскага сабору. Беларусы сабраліся з плакатамі, са сцягамі, ну і былі розныя прамовы. І вот мы прыйшлі таксама са сваімі плакатамі, з Кабдрусевічам, з Артеміем, архіепіскапам Артеміем, з іх цытатамі, вось. І у нас была малітва свая такая напісаная. Ну, в прынцыпе, я в Германії прывыкла да таго, што малітва гэта не толькі зварот да Бога, гэта таксама публічнае сведчанне нейкае, да, як бы сама малітва, яна арыентавана не толькі Богу, каб ён зразумеў, у прынцыпе, Богу можна проста паўздыхаць, і ён все зразумее. Вось, але малітва патрэбна таксама для фармулёўкі, ну, для багаслоўскіх нейкіх тэмаў, таму што асабліва, ну, добра, і заўсёды так было. І малітва вельмі часта дагматыку нават утрымлівала і некія перапрацоўвала нейкія метафоры і прапановала людзям для лепшага засваення гэтай дагматыкі. Вось, і таму такая функцыя таксама была. І вот мы выйшлі, у нас была малітва, мы хацелі ёй памаліцца,
І тут люди почали говорити: ні, ми не хотім. Ну, ви б ще сюди геїв і ЛГБТ привели з веселковим стягом. Вось, не хапало нам ще тут розділення. Вось, нам гэта разделение не трэба нам эти хрысціяне, гэтыя малітвы на нашай беларускай акцыі каля Кёльнскага собора, мы гэтага не прымаем. І потым быў вялікі чат, дыялог у Тэлеграме. Вось, і я все аргументы чытала, каму не спадабалася. Вось, і я зразумела, от з многіх аргументаў, калі падсумаваць, я зразумела, што в прынцыпе, калі б мы былі святары, і калі б мы просто прыйшлі там у нейкім там адзенні і штосьці там такое парабілі, цікавае, прыгожае, не ведаю, там кадзілам памахалі, я таксама люблю кадзіла, ну, вось, і гэта людзям было больш прымальна. У тым плане, што, ну, як бы царква была б на сваім месцы. Царква была б, вот, ну, нейкі такі антураж стварыла б, ну, тут сцяг, тут бацюшка, все окей. Вось, але вельмі цяжка было ўявіць, што вот нейкая там царкоўная супольнасць будзе штосьці зараз гаварыць, штосьці, да, няхай у форме малітвы, но будзе штосьці гаварыць да нас, і нам трэба это слухаць. Вось, і апозіцыя, ну, скажем так, вот это непрыманне, оно адбылося менавіта на гэтым узроўні. Чаму так адбываецца? Чаму ў Германії так не адбываецца? Ну, у нямецкай Германії, а не у дыяспоры беларускай, а у Беларусі дагэтуль вот царква успрымаецца хутчэй просто сваёй прысутнасцю, там іерархіі на розных мерапрыемствах, да, а яны як бы просто сваёй прысутнасцю асвячаюць нешта. Таму што насамрэч вельмі шмат царква, она нічого не говорила. То есть не говорила такой мовай і не говорила на такую тему, якая б доходила, якая б чапляла за жывое, якая б чапляла не толькі на эмацыйным, на інтэлектуальным узроўні. Гэтага не было. І тому, ну, нават праваслаўныя самі, которые ходзяць у царкву, яны, ну, калі пачынае бацюшка штосьці казаць, яны хуценька ўжо сыходзяць, то ўжо як бы не абавязковая частка службы. Вось, і в прынцыпе, калі спытаць, а што там бацюшка гаварыў, ну, люди скажуць, ну, что-то там, про что-то там такое, вот, про пост, смирение і так далей. І атрымліваецца, што проста вось гэтага прадукта, скажем так, прадукта, які б працаваў крэатыўна, дакладней, які б быў таксама трыгерам, які б быў трыгерам крэатыўнасці, на які б хацелася рэагаваць, з якім бы хацелася спрачацца і, ну, які б реально закранаў змястоўна нешта. Гэтага не было. Амаль што не было. Не, я не могу сказаць, што зусім не было. Часам гэта адбывалася ў нейкіх, калі, можа, у нацыянальных асяродках, калі тэма была на нацыянальную тэму, там больш-менш нейкі вот дыскурс і спробы размаўляць на такую царкоўна-грамадскую тэму у кантэксце патрыятызму, скажем, і оно больш-менш, ну, у нас атрымалася, оно неяк развівалася. І, магчыма, таму, што быў нейкі запад вот з боку нацыянальных сілаў, да, на гэта, на такую падтрымку, сімвалічную падтрымку. Вось, але, ну, гэта ўсё. Гэтага мала, гэта незнаёмае, гэта дзікае чужое. Вось, і на мой погляд, я ўжо бачу, што хутка будзе гадзіна, як я кажу, да, значит, трэба ўжо заканчваць, і можна выпіць. Хто налівае мне сёння, да, што у прынцыпе гэта задача вот такі прадукт рабіць, прадукт, які б закранаў і на які б хацелася рэагаваць, і які б, ну, вот, триггерный продукт. Вось, я спадзяюся, што я да яго яшчэ не дайшла, да, я вам сёння не прапанавала сваіх триггерных прадуктаў, але, ну, як бы у цэлым сітуацыю абмалявала. Таго, што багаслоўе, безумоўна, знаходзіцца ў крызісе з аднаго боку, але з іншага боку тая сітуацыя, якая паставіла вельмі шмат пытанняў, якая вельмі, можна сказаць, упершыню так глыбока
закранула на эмацыйным, на інтэлектуальным узроўні беларускага чалавека. І гэта нам дае патэнцыял, і мы адчуваем таксама запыт на тое, каб штосьці сказаць. І мы бачым, што рэакцыя на, калі іерархі гаварылі добра, вось іх все нехты і все Беларусь галаўнога мозга і все перапошчвалі. Вось, таму што гэта было нова і гэта было нават скандальна. Это было настолькі скандальна, што Александр Лукашенко ўжо ў жніўні 22 жніўня ў Гродна раптам сказаў, што ну, что-то церкви, я вами недовольны, вы что-то много говорите и занимаетесь поэтому политикой. Вот, а церковь это для души, и туда человек должен приходить успокаиваться душой. Вот, сказал и он, и всех этих церквей разогнал, кого мог, до кого дотягнулся, на кого хапило ресурсы у его. Вот, что, як толькі церква спрабуе падаць нейкі голас, да, адразу гэты голас, можа, многа хто не пачуў, але Лукашенко пачуў, што царква гаворыць. Можа, піск царквы быў не вельмі гучны, і можа, не вельмі все было сфармулявана, як трэба, але проста гучанне самого слова «праўда» і «справядлівасць», проста гэтых толькі словаў, яны ўжо прывялі ў шал диктатора. Я хочу рассказать еще одну маленькую историю, анекдот. Калі у Греции, до речі, Світлана Тихановская зараз у Греции, ось і про Грецию анекдот. У Греции, калі быў режим чорных полковников, пришли вот эти полковники на нейкі прыём да іерарху. І тут іерарх пачаў крычаць: «Элефтерия! Демократия!» Все в шоку. А элефтерия — это свобода, демократия, ну, понятно, что это демократия. Вот. И тут прибегают девчаты и кажут, что треба. Вот. Ну, оказалось, что это имена девчат, просто специально допомагать частовать, да, покликал девчат с такими именами, как можно было покричать демократия и свобода, как на несколько секунд хотя бы эти полковники, как они немножко захотели не кушать, а в туалет, да, вот. Ну да, карацей, гэтых дыктатараў вельмі лёгка триггерить, да, нават недастатковая лояльнасць, гэта ўжо успрымаецца як мова варожасці. Вот, но нам з дыктатарам мы разбяремся, вот з беларускім грамадствам нам, я думаю, што беларускае грамадства з нас спытае яшчэ у наступным сезоне пасля перамогі, спытае, дзе ты быў і што ты рабіў у ноч, и внесел протокол. Ночь с такого-то по такое, да, и внесел это все в протокол, и справедливо оценить словы дзеянні кожнага, хто казаў і маўчаў, хто дзейнічаў і бездзейнічаў. Вот 58 хвілін я амаль што уклалася. Дзякуй. Тут это у нас не так жорстка по гадзінніку, тут хутчэй як атрымаецца. Мне вельмі цікава было вас слухаць, потому што як вот досвед майго акадэмічнага багаслов'я, якім я займалася ў 2 краінах 14 гадоў, абсалютна іншы. Просто вот, ну, зусім мне ў галаву бы не прыйшло сказаць, што багаслов'е працуе з царкоўнай супольнасцю. Просто абсалютна вот такое. Мне было цікава, што вы сапраўды гэтым займаецеся, і мусіць добра. У нас хутчэй мелася на ўвазе, што царква думае багасловамі. Вот так вот. Она, безумоўна, гэтага не рабіла, але это як бы мелася на ўвазе. А само багаслов'е, вот оно як бы стварала гэтую інтэлектуальную духовную прастору, накоплівала веду. Адзінае, што велізарны акцэнт быў там менавіта на сацыяльнае багаслов'е, на сацыяльную этыку, на там медыцынскую этыку, на все такія пытанні. Таму ж, вот я кажу, што у нас это якраз быў курс по reconciliation, по прымірэнні, на якім вот гэты езуіт падняў пытанне, што навошта мы ў свеце, калі мы не ўплываем на грамадства. Ён бы ніколі не сказаў, што мы не ўплываем на царкву, каб яна ўплывала. Абсалютна гэтага нават і быць не магло. Просто што як бы багасловы это як бы
ну, самастойная, самадастатковая сусветная адзінка, і мы сапраўды павінны вот нейкім чынам это паляпшаць, асэнсоўваць і саваць наперад гэты свет. І нават Да, ну, я Ага. парырю, тому што езуіт вельмі лёгка пра гэта казаць. Ну, Ну, это- у плане, гэта- ну, у плане, што езуіт, ну, зараз папа езуіт, да, езуіты ўсё ж такі уплываюць на свет. У адрозненні ад жанчын, багасловаў, ну, насамрэч, вот... Тады не было папы езуіта, і гэта просто гэта езуіт, это як прыклад, але гэта была такая як бы агульная тэндэнцыя. І вот яшчэ вот наконт адносінаў багасловаў і царквы быў такі жарт, нават яго нейкую інсцэніроўку рабілі, якая прывяла да вельмі вялікага незадавальнення кіраўніцтвам факультэта багаслоўскага. Там штосьці было, я не памятаю дакладна, але там штосьці было, што багасловы збіраюцца на нейкі багаслоўскі кангрэс там, і адзін другому кажа, што ён пойдзе, што зараз я пайду ў царкву на службу, а потым царкву кажа: ты пойдзеш у царкву, а я думаў, ты багаслоў. І што было нават так, што багасловие само па сабе это абсалютна ну ніяк не абавязкова эклезіастычнае, ну ніяк. Яно можа быць эклезіастычным, але хутчэй за ўсё не. То есть хутчэй за ўсё яно менавіта працуе наўпрост вот с этой інтэлектуальнай прастораю, з грамадскай думкаю, вот з тымі з вострымі пытаннямі, ну апроч там всяго іншага. Там якраз тое, што вот што, як вы гаворыце, што багасловы працуюць менавіта з царквой, каб царква там штосьці сама в сабе разумела, то у нас бы хутчэй бы паставілі пытанне, а навошта гэта рабіць? Вось чаму нельга гэта рабіць наўпрост да грамадства? Ну, вельмі цікава. Ну, я адкрываю сесію пытанняў каментароў. Вот, у нас тут безумоўна і Ігор Іваноў, яшчэ адзін багаслоў прысутны. Да, таксама багаслоў, пра которого я, ну, так ці інакш гаварыла у трэцяй асобе. Які таксама прайшоў колькі Ігор 6 гадоў багаслов'я в Лондоне, так? Ну так, мы разам вучылі, ну, у адным і тым жа вусне. Так. Это я спрабую схаваць сваю руку. Я што хацеў сказаць, прывітанне, дарэчы. Падымі трошачку кампутер, каб а то лоб не відаць. Што мяне закранула, Ну, вот так лепш. вялікі дзякуй, вельмі цікава, што мяне закранула сёння, гэта якраз гэтая гісторыя з Кёльна. Я падумаў, што гэта не выпадкова. Шмат людзей, асабліва ў Беларусі, яны бачаць, можа быць, неўсвядомлена, падсвядома адчуваюць, што царква для іх уяўляе небяспеку. Ну і ў прынцыпе, канешне, Евангелие, яно, ну тое, што challenging, да, выклік і так далей, але я тут пра іншае хутчэй, я думаю, я пра тое, што у нас вельмі збольшага царква у нас гаворыць ну такім тонам асуджэння, што вы грэшнікі, пакайцеся і так далей. Але было вот гэта вот светлы такі момант, калі асабліва каталіцкія біскупы некалькі святары прамаўлялі пра тое, што мы ўсе разам, мы адно, і паглядзіце, як шмат чаго нам атрымліваецца ўсім разам. І не ўпадалі ў гэтае у асуджэнне. І тое самае мітрапаліт Павел таксама ў нейкі вось момант. Ён таксама прыйшоў да людзей і падымаў іх так, ну, канешне, давялося сыходзіць. За што і пацярпеў. Што? За што і пацярпеў. За што і пацярпеў. Але ў апошнія дні раптам зноў гэтае, што буслаўская пажар для нас гэта знак, што нам трэба стаць на калені і пакаяцца, што гэта пакаранне, ну, гэта намёк, што это пакаранне за грахі. І я думаю, што для людзей гэта працуе на вельмі шмат узроўнях, і людзі пачынаюць адчуваць, і яны працягваюць адчуваць, што рэлігія гэта небяспечна, вера гэта страшна. Вот. Таму мне вельмі падабаецца тое, што робіць хрысціянская візія, гэта прапануе гэтую вот ідэю, што наше змаганне, мы прыйдзем да перамогі не гвалтоўна, пра тое, што Евангелие прапануе ідэю братэрства і сястрыцтва разам і так далей, і гэта шлях, ну так, без гвалту, который якраз прывядзе да выніку.
Так, дзякуй, Ігор. Я просто хотела яшчэ дадаць, што насамрэч царква з аднаго боку выглядае сапраўды такой страшнай як бы новым дыктатарам, да, нічым ад Лукашэнкі не адрозніваецца. Але з іншага боку, не маючы рэальна ніякіх механізмаў вот рэалізацыі гэтага аўтарытэта, на які яна прэтэндуе, ну яна выглядае фрыкавата. Да? Ну, как з якой нагоды-то яны ўвогуле что-то там гавораць і каму гэта ўвогуле цікава. Вось. І ну, тут як бы адбываецца такі гэп, да, такі разрыў паміж вось гэтай вот высокай роллю такога прамоўцы, які ўсё ведае, адказы на пытанні, які кудысьці павядзе, і з абсалютным небачаннем таго, што для большасці грамадства, у прынцыпе, яна не ўяўляе для сябе гэтага аўтарытэта, і гэты аўтарытэт трэба яшчэ зарабіць, а ну такім чынам, каб просто даваць нейкія рэцэпты зверху і вот так вот нешта дыктаваць і кудысьці там трансляваць, гэтым аўтарытэт не заробіш, яго можна страціць толькі яшчэ больш. Вось. І гэта таксама, мне здаецца, задача багасловаў. Ну, напрыклад, мы зрабілі даследаванне, у нас было даследаванне разам з народным апытаннем з такім праектам сацыялагічным пра тое, як людзі ў царкве наколькі давяраюць сваім іерархам ці не давяраюць у сувязі вот з тымі выказваннямі, якімі былі і так далей. Таму што, ну, на мой погляд, ну, іерархі у іх вельмі дрэнна са зваротнай сувязі. Вот з Богам у них зваротная сувязь класна працуе. Касцёл спалілі, ну, это, ну, значит, Бог сказаў пакайцеся. Ну, як бы ўсё, ну, мы як бы з Богом поразумелись, и мы, в принципе, разумеем, что Бог хотел нам сказать, да, одразу. Вось, ну, а вот со своими верниками вот это как бы працуе вельмі дрэнна зваротная сувязь. И тому, мне здаецца, вот это одна з наших задач доносить. И я не казала, что багасловие заўсёды працуе толькі на царкоўную супольнасць, але праблема нашай царкоўнай супольнасці ў Беларусі ў тым, што она настолькі далёкая ад багаслоўя і настолькі сляпая і настолькі глухая, што ну, трэба, ну, гэта прыходзіцца, мы іх разглядаем таксама не толькі як сваіх вот, унутрыцаркоўнай дынаміцы, да, а таксама як вот эту частку грамадства, з якой трэба працаваць і да якой трэба данесці, ну, нейкія рэчы, якіх просто, ну, па-іншаму яны не бачаць. Вось. Ну, як яшчэ казалі пра царкву, асабліва ўсходнюю от грамадства, ну, клуб барадатых мужчын. Як бы ж, ну, окей, хай яны будуць, але яны маюць права, але якое яны дачыненне маюць да нас. Нічого, барадатыя жанчыны таксама сустракаюцца. Яны не ў гэтым клубе. Не па-за гэтым клубам, а это клуб барадатых мужчын. Вось. І это такая, вот як вы гаворыце, што такая фрыкавата так выглядае, вот оно так выглядае, сапраўды, што я думаў, ты тэолог, а ты тут понимаешь, у царкву на службу ходзіш, то есть оно так дзіўна гучыць. Але якія сапраўды могуць быць механізмы размаўляння багасловаў з грамадствам, з сітуацыяй, калі не ўласна там з царкоўнай супольнасцю. Вот як вы сказали напрыканцы, вельмі добра, што ў нас спытаюць. Ва ўсіх будзе спытана, у кожнага, ну ўвогуле у кожнага будзе запытана, дзесьці кімсьці, дзесьці некім ці ўнутраным голасам, ці Богам, ці грамадствам, ці чымсьці будзе запытана, дзе ты быў, што ты рабіў, і чаго ты не зрабіў, і чаму ты гэтага не зрабіў. Так? Вот я у гэтым сэнсе цікава, як вы бачыце гэтую працу, змену сітуацыі ў Беларусі, працу з беларускай прастораю цяперашняй, калі не на простава царкоўную, а на простава грамадскую. Ну, я еще вернусь таксама да царкоўнай тэмы, таму што вот узгадвалі мітрапаліта Паўла. Мітрапаліт Павел прыйшоў не сваім розумам, да таго, што ён сказаў. Ён просто паслухаў людзей, ну, яго ў вір людзей уцягнула, і ён просто яму не было куды адкруціцца, я не мог у твар жанчынам, якія плачуць, да, казаць какую-то ахінею. Вот Веніамін, я думаю, што мог бы казаць, а вот мітрапаліт Павел, он просто чалавек, які пачуў плач, пабачыў слёзы. І
і ўсё, і яму трэба было, ну, штосьці казаць ужо адэкватнае гэтай сітуацыі, гэтым слязам і гэтаму плачу. Вось, і тое, што зараз людзі прыходзяць у царкву, і прыходзяць да святароў, і яны дзеляцца, яны паказваюць фотаздымкі, яны расказваюць пра сваіх дзяцей, пра сябе саміх. І вот это слухаць, ну, як бы, што можа сказаць царква? Уперш яна павінна паслухаць перад тым, як сказаць, паслухаць вот гэты плач, да, паслухаць пытанні, паслухаць нават калі людзі лаюцца і выказваюць фрустрацыю, незадаволенасць, і не затыкаць іх, і не казаць: «Ой, нет, не надо говорить это, не надо так, это ўсё дрэнна для душы». Не, гэта добра для душы. Калі даць чалавеку выказацца, а не затыкаць яго, гэта, ну, зараз першасная функцыя царквы. І тым людзям, якія там знаходзяцца ў зняволенні зараз, да, вот пачуць іх сем'і, пачуць голас грамадства беларускага, вось, і ўжо пасля нешта вучыць і гаварыць. Вот праблема вельмі часта нашага, ну, там, багаслоўскага альбо там царкоўнага свету у тым, што у нас ёсць гатовыя адказы, і мы яшчэ не чуючы пытанні, мы ўжо гатовымі этімі можам выдаваць як аўтамат прадукт, который у нас там застаўлены, да, ведаеце, такія ёсць аўтаматы, там вада, кока-кола, там на 2 нажимаеш, вот, а людзям можа не тое трэба зусім, можа яны кушаць хочуць, а не піць, да, вот, і таму паслухаць іх пра іх патрэбы, ну, і самім жыць гэтымі патрэбамі, то есть не аддзяляць сябе ад іншых людзей, і мне здаецца, што гэта вельмі моцна паўплывала менавіта на сітуацыю з тым, як праваслаўная царква адрэагавала ў гэты раз, таму што, ну, як бы, калі людзі прыходзяць да святароў, ну, калі, ну, все-таки сэрца ўжо не вытрымлівае, да, то есть ты ўжо не можаш заставацца абыякавым да гісторыі, які паўтараюцца, і, ну, ты вымушаны просто, ну, как бы покаяние, это вот эта змена сэрца, да, то есть просто пачуць і змяніць сваё сэрца і, ну, бачыць больш і чуць больш і аказваць, ну, чалавеку суцяшэнне, даваць і нейкую міласць, дапамогу аказваць. Дарэчы, вот, ну, як бы багасловы Левінас, я не ведаю, мне падабаецца вельмі філосаф, Багаслоў. Ну, да, яго просто, ну, часто там хтосьці вельмі пратэстуе, каб яго называць багасловам. Вось, калі ён кажа пра... Багаслоўскія і філасофскія работы заўсёды друкаваў у 2 розных выдавецтвах. Ён не змешваў сам філасофію і багаслов'е. Там, конечно, філосаф Левінас і багаслоў Левінас — это ёсць філосаф Левінас, ёсць багаслоў Левінас. Это не одна особа, а 2 особы. Да, но мне здаецца, там все, як бы, ну, вельмі цяжка раздзяліць насамрэч. Вот я, ну, скажу про багаслоўскую некаторую частку, про то, як ён пісаў, што такое пророк, ну, як, што такое пророцтва ўвогуле, як, адкуль бярэцца гэты пророк, што заўсёды пророкам становіцца той, хто адгукаецца на патрэбу іншага, да, то есть другога. Я не ведаю, як тут лепей сказаць, другога ці іншага, ну, іншага чалавека, да, вот калі гэты чалавек абвяшчае пра патрэбы, як толькі ты на яе адгукнуўся, ты становішся для гэтага чалавека пророкам ад Бога. І вось, і мне здаецца, што вот гэтае разуменне таго, вельмі часта, дарэчы, вот я працую паколькі ў сацыяльнай этыцы, там, сацыяльнай дактрыне, я бачу, што калі кажуць пра пастырскую частку, да, калі, ну, вельмі часта, нават на другім Ватыканскім саборы было 2 дакументы пра царкву, да, адзін сапраўдны багаслоўскі дакумент, а другі пастырская канстытуцыя. Вось, именно эта пастырская канстытуцыя мела справу з царквой вот у свеце і місіі царквы ў свеце. І таксама ў праваслаўным багаслоўі часто такое разделение, что, ну, пастырская — это быццам бы не багаслоўская, это такая прыкладная нейкая дысцыпліна, вот, ну, а ёсць такое вот сапраўднае багаслоўе, там ужо, ну, все по-другому. Это уже такая теория, это уже сузіранне, і оно як бы да звычайнага жыцця дачынення не мае, да? Альбо там чисто такая навука,
дзе трэба спасылак паставіць і пабольш, і ну такая просто як просто праца з тэкстамі і ну інтэрпрэтацыя гэтых тэкстаў. Вось, і я вельмі не згодна, мне заўсёды вельмі раздражняе, калі такі падыход ёсць, тому што я лічу, што багаслоўе, ну, яно без пастырскай вот гэтай часткі яго зусім не існуе. Яно не патрэбна. Ну і цяпер многія праваслаўныя багасловы кажуць, што ну насамрэч гэта правільны паварот ад вот этой тэорыі да практыкі, які адбыўся, таму што гэта не пераход ад багаслоўя да пастырскай дзейнасці, гэта сам паварот багаслоўскай думкі ад пытанняў нейкіх там, скажем, неспазнавальных, да, да пытанняў таго, што в прынцыпе можна рабіць і што добра ў гэтым, да, што добра ў практыцы. Тое, што практыка ў прынцыпе яна правяральная, то як бы ты можаш пабачыць, што было і што стала, і што да гэтага прывяло, да, вот прычына выніковую сувязь. І праверыць, любая тэорыя, она правяраецца. Вот ужо ў гэтым свеце. Не трэба чакаць эсхатону, вось ужо ў гэтым свеце вельмі лёгка можна праверыць, што прыводзіць да добрых вынікаў, што прыводзіць да дрэнных вынікаў. Вот, што запрыгоньвае чалавека, што чалавека вызваляе, што робіць чалавека шчаслівым, што робіць чалавека няшчасным і гэтак далей. Вось, да. Мне здаецца, што вельмі важнае пытанне, якое вы закраналі, это пытанне праўды. Просто вот праўда як з'явы, праўда і справядлівасць яны таксама як бы не заўсёды ідуць аднолькава, это крышку розныя рэчы, але якраз вось з перспектывы багаслоўя пра праўду вельмі многа што можна казаць, потому што якраз тут там, дзе багаслоўе можа рабіць вельмі добры ўнёсак вот у агульную думку разумення праўды, але тут таксама ёсць як бы вось такая пастка. Таму як вот што вы толькі што казалі пра тое, што гатовыя пытанні на все адказы, гэта не ёсць праўда. Гатовыя пытанні, які з аўтамата можна выцягнуць, вот тое, што ну практычна Альбо з аўтамата такога, да? Альбо з такога, все роўна, але ну як праз усё сярэднявечча практычна як Біблія была адказам на все пытанні. Пытанні ёсць, ці пытанні, вот калі ласка глядзі, адказы все ёсць. І атрымалася так, што таксама, як ужо было не раз сказана, што царква у сваім разуменні праўды, не царква, не багаслоўе, а хутчэй пра царкву, але і багаслоўе гэта закідаюць, калі яго не аддзяляюць ад царквы, адказвае вот на пытанні 21 стагоддзя адказамі 4 стагоддзя. То есть, што 2000 годзе прайшлі, а адказы все те самыя, пытанні абсалютна новыя, пытанні іншыя, выклікі новыя, свет памяняўся зусім, свет зусім іншы, а царква адказвае на гэта адказамі 4 стагоддзя. Вот як што в дагматах было ўкладзена, то дагэтуль засталося. І вот тады што атрымліваецца, калі царква спрабуе з гэтага вызваліцца, ці і багаслоўе вызваліцца вот ад адказаў 4 стагоддзя, сапраўды спрабаваць адказваць на тое, чым з'яўляецца свет, і тады яно, конечно, тады ўжо будзе пытанне справядлівасці важнейшае за пытанне праўды. І вот мы мелі ў 60-е гады выбух там у Лацінскай Амерыцы тэалогіі вызвалення, ліберасіён, калі па сутнасці ўзнікла новая галіна у чалавечай думцы, якая потым пайшла там кудысьці з багаслов'я, яна выйшла далей, але в прынцыпе так і называюць Liberation Theology, так і завуць. Якраз у Лёване это еўрапейскі цэнтр Liberation Theology. Вось. І там, дзе пачалося гэта, і яна, в прынцыпе, сфармавала свае ідэі. Таксама там preferential option for the poor, вот это, значит, і сацыяльная справядлівасць паперадзе ўсяго, і як бы прачытала все Евангеліі з пункту гледжання вось прыгнечанага грамадства, што менавіта да яго гэта все адрасавана. І таксама, як это вельмі все цікава і карысна, яна гэта ліберасіён адыграла велізарную ролю у фармаванні грамадства сучасных латынаамерыканскіх, але моя думка, это таксама уводзіць кудысьці ў бок, потому што таксама яно тады просто вот перайграе на хутчэй вот на такія на сацыяльна-вызвольныя рэчы, сацыяльна-вызвольныя рэчышча пераводзіць практычна ўсё, што ёсць, і все прачытывае, што нам, конечно, вельмі нагадывала марксізм-ленінізм, які все прачытываў пра сацыяльна-вызвольныя нейкія рухі, сацыяльна-вызвольныя праблемы.
Але вот магчыма, што вот цяпер пасля 20-го года ў Беларусі нейкі досвед вот гэтага стварэння вот такога руху, вот такой некай гэтай сваёй ліберасьён мог бы вельмі нават быць дарэчным. Вот мог бы нават вот штосьці сапраўды вот з гэтага пункту гледжання па-свойму неяк вот перачытаць сусвету, што адбываецца мапу свету, мапу гісторыі, мапу падзеяў, перачытаць і вот таксама прыйсці да нейкіх вельмі цікавых асэнсаванняў, вельмі важных, вельмі значных. І вот што, в прынцыпе, апроч багаслов'я, не асабліва-то ніхто і не зробіць. Але тое, што будзе важным і карысным для ўсіх. І это не будзе потым называцца багасловскім, але тое, што вот без багасловскага бэкграунду это будзе нашмат цяжэй і бядней зрабіць. Ну, я думаю, што гэта ёсць такі патэнцыял насамрэч, і у Беларусі ўжо была спроба стварэння вось такой хрысціянскай палітычнай сілы, партыя беларуская хрысціянская дэмакратыя, адна з такіх, з прыкладаў, у межах якой паспрабавалі палітыкі, некаторыя актывісты інтэрпрэтаваць пэўным чынам хрысціянскае вучэнне так, каб яго перавесці вот у нейкія там катэгорыі прававога, сацыяльнага, палітычнага парадку. Вось, і насамрэч, мне здаецца, гэта быў не вельмі ўдалы праект. Практычна ж наадварот. Это не богословы прочитывают свет, а политики спробуют прочитать христианство под своей палітычнай ідэі. Да. Это ровно наадварот працы, таму яно і не будзе удалым. Якби я просто кажу про те, што пазіцыянаваліся ўсё роўна беларуская хрысціянская дэмакратыя, яны пазіцыянаваліся менавіта як вот хрысціяне ў палітыцы, да, хрысціяне, якія хочуць змяняць палітычныя свет, да, в прынцыпе, яны спрабавалі перавесці нейкія хрысціянскія ідэі, нейкія прачытанні хрысціянскіх прынцыпаў, разумення нейкага у нейкую палітычную ідэалогію. Вось, да, і то, што гэта было неўдала, я ўжо сказала, і мне здаецца, чаму? Не толькі таму, што гэта была спроба просто ўжо наяўную палітычную ідэалогію расквеціць пэўным чынам там хрысціянскай рыторыкай, там ці назваць штосьці хрысціянскім, а штосьці не хрысціянскім. Мне здаецца, што праблема была якраз у тым, што партыя сама па сабе она функцыянавала як іерархічная структура, як царкоўная супольнасць, у якой ужо былі дадзены там пэўныя адказы, да, і быў дадзены пэўны набор хрысціянскіх каштоўнасцяў, і зноў-такі былі расстаўлены там сям'я. Набор хрысціянскіх каштоўнасцей 4 стагоддзя. Гэта можа не 4, ўсё ж такі гэта любы там нават фундаменталізм, да, ён это прадукт мадэрна. Ўсё ж такі у 4 стагоддзі яны былі трошки павальней у нейкіх там сваіх інтэрпрэтацыях, і да, гэта праўда, да, што для 4 стагоддзя адказ айцоў 4 стагоддзя быў просто мега-супер класны, сучасны і крэатыўны, і уплывовы, патрэбны. Да, і патрэбны. І сапраўды праблема ў тым, што часта мы і ў 21 стагоддзі даем адказы 4 стагоддзя, нягледзячы на тое, што навука развіваецца, філасофія развіваецца, грамадства развіваецца, мы больш ведаем, у нас новыя пытанні ўзнікаюць, нам тое, што раней здавалася, оно не, я просто хацела сказаць, што ўсё ж такі ў 20 стагоддзі таксама хрысціяне адыгралі пазітыўную ролю і для грамадства не толькі ў межах там liberation theology, да, у Лацінскай Амерыцы, але нават на такім узроўні, як, допустим, дэкларацыя правоў чалавека. Без хрысціянскіх ідэй, без ідэі годнасці чалавечай асобы, без Марітэна, каталіцкага багаслова, без Маліка, праваслаўнага арабскага багаслова, гэтая дэкларацыя, магчыма б, не была такой, якой яна атрымалася
і ўрэшце рэшце ну, да сённяшняга дня таким стал універсальным спосабам ацэньваць грамадства. І тое, ці все окей, а ці штосьці не вельмі добра. І вот эта ідэя годнасці чалавечай асобы, якую хрысціянская богословие унесла такую, скажем, такой агульный дискурс, это, ну, это вельмі круто. Ну, молодцы христиане, богословы, молодцы философы, что знайшли вот такую универсальную такую категорию. Ну, я не хочу занадто про универсальное так само говорить, потому что мы в 21 стагоддзі мы універсальныя уже так скажем скептычна ставімся да выросли з універсальнага. Да, ўжо выраслі з універсальнага і але я думаю, што ёсць патэнцыял і ну таму што хрысціянства у яго як бы ну на мой погляд у яго патэнцыял вялізны і я просто ну магу па сабе сказаць, што все, што я раблю і ўсё, як я разумею, куды я рухаюся, гэта я натхнёная хрысціянствам, Христом, не толькі Бібліяй, айцамі, літургіяй, думкай багаслоўскай. Гэта тое, што дае мне як бы натхнення і як бы ну маю оптыку нейкім чынам усталёвыя, ну што я бачу і як куды я скіроўваю сваю энергію, шмат у чым залежыць ад таго вось што я знутры вот этой сваёй хрысціянскай веры і з царквы, ну чаму багаслову хадзіць з царквы, да, у 20 стагоддзі таксама многія богословы казалі, што пачынаецца вот з еўхарыстыі, да, богословие пачынаецца на дне еўхарыстычнай чашы. І ну для мяне гэта там як бы не просто словы, і я вот гэты нейкі досвед рэлігійны досвед, ну містычны нават скажем досвед індывідуальнасці ў супольнасці, ну ён адыгрывае ролю. Да, я могу сказаць, што я малюся нават вот, калі я там не ведаю нейкі адказ на нейкае пытанне, я ну малюся пра гэтае пытанне і я кажу, запытваюся у Бога, я вяду з ім дыялог і дыскусію, яму прад'яўляю нейкія аргументы. Вось, ну я шукаю, ну для мяне адказ можа быць цудам, да, для мяне адказ можа быць ну нейкім перажываннем альбо там нейкай адкрытай фразай з кнігі, там з Бібліі, альбо там не ведаю з іншай кнігі, не абавязкова з Бібліі. Вось, і гэта ўсё як бы ідзе супольна, але як бы это мой унутраны механізм, да? Ну і напрыклад я палітык, я таксама ем, я там могу закахацца, я хожу у прыбіральню, я лячуся ад розных хваробаў, вакцынуюся, там не ведаю, но гэта як бы все равно у маё нейкае ўнутранае жыццё, размова з маім целам, з маёй душой, там з маімі блізкімі, але яно безумоўна ну как бы вельмі важна для мяне як бы адбіваецца на тым, што я раблю, але ну як бы не заўсёды думаю, што гэта варта прад'яўляць як бы в публічную сферу. Ну вот гэты набытак маей скажем, ну такой містычнага там досведу альбо вот такого чисто рэлігійнага жыцця. Таму для мяне все ж таки богословие это больш публічная форма узаемадзеяння І практычная. Да, і практычная. Гэта тэарэтычная рэч, для вас больш практычная. Я хочу спытацца таксама, які яшчэ пытанні, у нас час вельмі хутка ўжо выбягае. Можа яшчэ каментар, падсумаванне у каго-небудзь ёсць? Можа яшчэ хто-небудзь хоча сказаць, а то мы так это Занялі эфір. Занялі сабою цалкам. Калі ласка. Тема богословия у нас одна жанчына тут, ну, акрамя Ігора. Вот яшчэ адзін Ігор у нас. Ігор, калі ласка, ты тады вот включи гук, і калі ласка, тады уже ты вось падсумуй, адрефлексуй нас. Ну, это навряд ці падсумаванне. Всем прывітання. Наталья, вы атрымаліся прынамсі на экране майго кампутера між двух Ігораў. Вот як бы размешчаныя, так што будзем лічыць, што з дысертацыяй як бы вам
пашэнціць як бы з акадэмічнай кар'ерай. А насамрэч я хацеў, можа быць, не зусім, дарэчы, запытацца ці абазначыць як бы тэму абсалютна тэалагічную, якая, скажам, ну, хвалюе мяне як не тэолага, альбо прынамсі як бы калі і тэолага, то хутчэй будысцкага, чым хрысціянскага. Але якраз будызм нічога не ведае пра гэтую праблему, а менавіта праблема зла. Вось мне падаецца, што сённяшняе беларускае грамадства, ну, в выніку рэвалюцыі і як бы гэтага апракідвання як бы всяго і тое, што практыкі гвалту, якія, ну, традыцыйна, скажем, практыкаваліся дзяржавай, як бы яны раптам сталіся відавочнымі і, ну, сталіся часткай як бы гэтага спектакля ўлады, да? То есть тое, што ўвесь час хавалася, яна наадварот вывалілася кудысьці наружу. І пры гэтым самі філосафы, сацыолагі, літаратары, яны каментуюць все, што заўгодна, але толькі не як бы гэтую праблему зла, то есть як бы як все гэтыя людзі, адкуль як бы ў іх з'яўляецца, ну як бы жаданне там біць, як бы жаданне прыніжаць, жаданне там адключаць ацяпленне ў камерах, то есть як бы это для... І тут я разумею, што все маўчаць просто таму, што як бы мы сапраўды не разумеем, мы не маем інструментаў, мы не маем той традыцыі думання пра праблему зла, якая знаходзіцца як бы побач з табой, як бы у суседа там ці у... То есть і тут, канешне, тэалогія і хрысціянства, мне здаецца, могуць, ну, не то, што дапамагчы, это гучыць неяк глупа, але знайсці, можа быць, як бы важную місію. Можа і не, як бы, але... Цалкам. У мяне на семінары мы цэлы год этим займаемся, добром і злом. Я хотела сказать еще, что 2 года тому мы, не компания нашей богословской, сидели здесь, это было у Парижа, у Андрея Строцева, и мы думали про новую тему для часописа «Збожжа» нашего и для Конгресса доследников Беларуси. И мы сформулировали тему «Любовь и гвалт». І у выніку у нас вийшов цілий номер часопису, присвячений проблемі гвалту з різних боків. Ми там розглядали і конкретні випадки гвалту, і те, що як там у богослужбовій літературі, допустим, які ідеї гвалту використовуються, як це криж, як тема крижа, як інструмента гвалту, потім траўма, посттравматычныя гэты сіндромы і гэтак далей. Такія тэмы падымалі, і мы нават на жаль, атрымалася ў нейкім сэнсе прароцкім, да, таму што гэта вельмі актуальна наклалася на сітуацыю з гвалтам і са злом, які адбыўся у Беларусі. І я памятаю, мне Тацяна Крыхтава, такая есть рэлігіязнаўца, она мне яшчэ у жніўні, у першыя дні, она мне написала, адкуль гэты гвалт, яна пісала пра царкву і сітуацыю ў Беларусі, і для мяне таксама было пытанне, адкуль гвалт там, у нас царква ганарыцца, напрыклад, тым, што яна працуе з органамі МУС, да, ходзіць і займаецца іх маральным выхаваннем. Так што у мяне пытанне, што за маральнае выхаванне, якое прыводзіць да такіх рэчаў? Што гэта за маральнае выхаванне? І у мяне у першую чаргу пытанне да царквы. Другое. Зараз праблема гвалту, праблема зла, гэта вельмі актуальная тэма ў багаслоўскім дыскурсе, і у тым ліку яна шматаспектная. І самы такі, першы аспект — гэта Бог. Што
ну, як суадносіцца Бог і зло. Да? Это не толькі праблема тэадыцэі, но праблема не толькі які Бог, ну, праблема не толькі ў тым, як адмазаць Бога ад зла, да? І сказаць, што ён все ж таки не умер, а он жив і совсем разберется. Вот. А праблема у тым, вот, ну, как Бог пасля Холокоста, да? Слабая тэалогія, тэалогія слабого Бога, Бог моцны, как Бог звязаны з гвалтам. Вот эта вот тэма, яна вельмі моцна хвалюе людзей. І вот я ўжо звярталася да гэтай дыскусіі багаслоўскай на мінулым тыдні, она была, не, два тыдні таму, не тыдзень таму, не час хутка бяжыць, паміж Андрэем Шышковым і Андрэем Гагенскім у Москве, якая сабрала просто цэлую залю. Просто заля была упакавана людзьмі, і які прыйшлі на багаслоўскую дыскусію пра то, які Бог. Вось. І таму што гэтая праблема зла сапраўды закранае, і вот Андрэй Строцаў, калі ён нас глядзіць, абяцаўся, ён сказаў бы нам пра Рэне Жэрара ўспомніў. Ну, сапраўды, вот Рэне Жэрар, багаслов'е Рэне Жэрара, гэта якраз адказ на то, як мы тлумачым гвалт, і то, як мы тлумачым праблему зла. Адзін з адказаў, які... Гэта адзін з варыянтаў. Да, адзін з варыянтаў адказу. Ну, я, напрыклад, не вельмі раздзяляю гэтую, ну, як бы тэма ахвяры. Ёсць, адказваюць сведкі. Ну, і зараз, дарэчы, вот псіхалагічная навука, да, вот псіхатэрапія, якая вельмі хуткімі тэмпамі развіваецца, і увогуле дыскурс, увогуле інтэлектуальны, он псіхатэрапеўтычным становіцца шмат у чым. Самі паняцці, сама праблематыка, яна як бы ідзе вот у тэму дэпрэсіі, да, вот гэтых там нейкіх станаў там чалавечага духа, эмоцыі, сацыялогія эмоцый развіваецца. Вот гэта ўсе такія тэмы, якія раней, у прынцыпе, былі, ну, какие-то прыватнымі тэмамі, якія не так моцна не падымаліся да філасофскіх, вось яны зараз вельмі актуальны, і тэма траўмы, тэма таго, як перажывання траўмы, резіліенс так званы, гэта, ну, тыя тэмы, якія, мне здаецца, да, у багаслоўя ёсць пэўны інструментарый, патэнцыял. Усё ж такі Бог хрысціянскі, які пацярпеў і які быў катаваны, жорстка катаваны, і які воскрес, дарэчы, Христос воскрес, правда, у тых, хто карыстаецца новым календаром, сёння ўжо Вознесенне. І вось гэтая тэма, безумоўна, ну, хрысціянства вельмі шмат думала пра пакуты Хрыста, зрабіла як бы цэнтрам, адным з цэнтраў свайго медытацыі, скажем, свайго разважання пакуты Хрыста. І вось гэтыя, ну, мне здаецца, тое, што з гэтага вынікае, яно можа нам сёння дапамагчы. Спытаць, адкуль, ну, вот таксама вельмі шмат думалі, адкуль Іуда, да? Хто ён, якая ягоная роля была, да? Сын пагібелі ён там, і яго было такі гэта, ну, вот эта праблематыка Іуды, да, яна таксама, мне здаецца, ну, мае таксама, магчыма, нейкі патэнцыял. І, у прынцыпе, метафоры, якія нам прапануе Святое Пісанне, яны таксама запатрабаваныя у тым ліку для таго, каб апісаць сітуацыю, якая адбываецца, і таксама пабачыць, магчыма, нейкую надзею у той сітуацыі, якая адбываецца. Не толькі надзею на тое, што будзе суд, вышэйшы суд, які ўсім воздаць, так сказаць, за тое, што яны зрабілі, альбо за тое, што яны перажылі, але надзея ўжо сёння бачыць, як ахвяра можа стаць сведкам, як вот гэты мартыр, пакутнік, да, як ён скажем, просто з перажывання нейкіх пакутнік гвалту можа стаць сведкам праўды, сведкам справядлівасці, сведкам моцы і гэтак далей.
Вось Мы на гэтай аптымістычнай ноце будзем завяршаць, таму што наш уже час выйшаў. Вось, дзякуй вялікі, Наталья, у нас уже кавярня мусіць зачыняцца. да, Так што дзякуй вялікі за гутарку. дзякуй вам. Дзякуй усім таксама, усім, хто прыйшоў, усім, хто слухаў. І тады вот да наступнай сустрэчы, да пабачэння. І да пабачэння вам, Наталья. Всего доброго. Пакуль. Все, пакуль.